Добрый дзень, паважаныя дзеці, паважаныя гледачы. Сёння мы пішам дыктант для 7 класа за другое паўгоддзе захавальнікі даўніны. Запішыце, калі ласка, пасярэдзіне назву дыктанта. Захавальнікі даўніны. Захавальнікі даўніны. А зараз уважліва слухаем дыктант. Захавальнікі даўніны. Не толькі творы пісьменнікаў ці вучоных апавядаюць пра родную гісторыю. У кожным старажытным горадзе, у мностве старадаўніх вёсак, на шматлікіх палях, берагах рэчак і азёраў ёсць маўклівыя сведкі славутага ці горкага мінулага, руіны замкаў, паселішчы, курганы. Яны таксама захавальнікі даўніны. Толькі невялічкі пагорак застаўся на месцы мураванага лоскага замка. Сёння цяжка паверыць, што тут узнімаліся сцены, на іх стаяла варта, што ў замку працавала друкарня і ў ёй выдаваў свае кнігі Сымон Будны. Адсюль гэтыя кнігі развозіліся ва ўсе канцы Беларусі, і ў Літву, і ў Польшу. Тут быў асяродак асветы, тут спрачаліся, смуткавалі, спявалі, чыталі вершы, смяяліся. Тут жылі. Паважаныя дзеці, зараз шырно радочкам мы будзем запісваць з вами першы сказ. Итак, слухаем уважліва, а потым запісваем. Не толькі творы пісьменнікаў ці вучоных апавядаюць пра родную гісторыю. Чырвоны радок. Не толькі творы пісьменнікаў. Не толькі творы пісьменнікаў. Ці вучоных апавядаюць пра родную гісторыю. Не толькі творы пісьменнікаў ці вучоных апавядаюць пра родную гісторыю. Наступны сказ. У кожным старажытным горадзе, у мностве старадаўніх вёсак, на шматлікіх палях, берагах рэчак і азёраў ёсць маўклівыя сведкі славутага ці горкага мінулага, руіны замкаў, паселішчы, курганы. У кожным старажытным горадзе, у кожным старажытным горадзе у кожным старажытным горадзе у мностве старадаўніх вёсак у мностве старадаўніх вёсак на шматлікіх палях на шматлікіх палях, берагах рэчак, берагах рэчак і азёраў
Ёсць маўклівыя сведкі, славутага ці горкага мінулага. Славутага ці горкага мінулага. Руіны замкаў, паселішчы, курганы. Правяраем сказ. У кожным старажытным горадзе, у мностве старадаўніх вёсак, на шматлікіх палях, берагах рэчак і азёраў ёсць маўклівыя сведкі славутага ці горкага мінулага. Руіны замкаў, паселішчы, курганы. Яны таксама захавальнікі даўніны. Наступны сказ записываем. Яны таксама захавальнікі даўніны. Правяраем. Яны таксама захавальнікі даўніны. Чырвоны радок. Толькі невялічкі пагорак застаўся на месцы мураванага Лоскага замка. Лоскі замак, ёсць такое мястэчка Лоска на тэрыторыі Беларусі. Гэта назва замка. Итак, чырвоны радочак записываем. Толькі невялічкі пагорак застаўся на месцы мураванага Лоскага замка. Мураванага Лоскага замка. Правяраем сказ. Толькі невялічкі пагорак застаўся на месцы мураванага Лоскага замка. Сёння цяжка паверыць, што тут узнімаліся сцены, на іх стаяла варта, што ў замку працавала друкарня, і ў ёй выдаваў свае кнігі Сымон Будны. Я спадзяюся, вы ведаеце, што варта – гэта стража на рускай мове. Итак, записываем сказ. Сёння цяжка паверыць. Сёння цяжка паверыць, што тут узнімаліся сцены, на іх стаяла варта, што ў замку працавала друкарня, працавала друкарня
І ў ёй выдаваў свае кнігі. І ў ёй выдаваў свае кнігі Сымон Будны. Проверяем сказ. Сёння цяжка паверыць, што тут узнімаліся сцены, на іх стаяла варта, што ў замку працавала друкарня і ў ёй выдаваў свае кнігі Сымон Будны. Адсюль гэтыя кнігі развозіліся ва ўсе канцы Беларусі, і ў Літву, і ў Польшчу. Адсюль гэтыя кнігі. Адсюль гэтыя кнігі развозіліся ва ўсе канцы. Развозіліся ва ўсе канцы Беларусі і ў Літву, і ў Польшу. Правяраем сказ. Адсюль гэтыя кнігі развозіліся ва ўсе канцы Беларусі, і ў Літву, і ў Польшу. Тут быў асяродак асветы, тут спрачаліся, смуткавалі, спявалі, чыталі вершы, смяяліся. Записываем. Тут быў асяродак асветы, тут быў асяродак асветы, тут спрачаліся, тут спрачаліся, смуткавалі, спявалі, чыталі вершы, смяяліся. Чыталі вершы, смяяліся. Правяраем сказ. Правяраем сказ. Тут быў асяродак асветы, тут спрачаліся, смуткавалі, спявалі вершы. Правяраем сказ. Тут быў асяродак асветы, тут спрачаліся, смуткавалі, спявалі, чыталі вершы, смяяліся. І записываем з вами апошні сказ. Тут жылі. Тут жылі. Правяраем. Тут жылі. А зараз, паважаныя дзеці, мы будзем правяраць з вами увесь дыктант. Слухаем уважліва. Захавальнікі даўніны. Не толькі творы пісьменнікаў ці вучоных апавядаюць пра родную гісторыю. У кожным старажытным горадзе, у мностве старадаўніх вёсак, на шматлікіх палях, берагах рэчак і азёраў ёсць маўклівыя сведкі славутага ці горкага мінулага. Руіны замкаў, паселішчы,
курганы. Яны таксама захавальнікі даўніны. Толькі невялічкі пагорак застаўся на месцы мураванага лоскага замка. Сёння цяжка паверыць, што тут узнімаліся сцены, на іх стаяла варта, што ў замку працавала друкарня і ў ёй выдаваў свае кнігі Сымон Будны. Адсюль гэтыя кнігі развозіліся ва ўсе канцы Беларусі, і ў Літву, і ў Польшу. Тут быў асяродак асветы, тут спрачаліся, смуткавалі, спявалі, чыталі вершы, смяяліся. Тут жылі. Паважаныя дзеці, я спадзяюся, вы напісалі гэты дыктант добра. Зараз на экране з'явіцца тэкст для таго, каб вы змаглі праверыць правільнасць напісання. Правяраем не толькі словы, літары, але і знакі прыпынку. Дзякуй за ўвагу!